Сэрцаў, што заснулі, сёння б'е звон, каб мы очнулись, бо час настаў, дзіця на свет прыходзіць, а разам з ім любоў да нас сыходзіць. Маленькі ў яслях ціха спіць, маленькі побач з прачыстай маці. Неба блішчыць і зямля блішчыць для гэтай маленькай любові. Маленькі ў яслях ціха спіць, маленькі побач з прачыстай маці. Неба блішчыць і зямля блішчыць для гэтай маленькай любові. Адкінем зло, злом нельга забаўляцца, чыстай слязой нам трэба ратавацца, бо час настаў, дзіця ўвесь свет абудзіць, а разам з ім любоў да нас сыходзіць. Маленькі ў яслях збавіць свет, любоў маленькую захавайма. Неба дрыжыць і зямля дрыжыць ад гэтай маленькай любові. Маленькі ў яслях збавіць свет, любоў маленькую захавайма. З неба дрыжыць і зямля дрыжыць ад гэтай маленькай любові. Промінь зоркі з неба ліўся, цішыню начных далін. Нарадзіўся, нарадзіўся, нарадзіўся Божы сын. Нарадзіўся, нарадзіўся, нарадзіўся Божы сын. Зорка з неба ярка свеціць, сее зянне па зямлі, каб дарослыя і дзеці да Хрыста свой шлях знайшлі. Каб дарослыя і дзеці да Хрыста свой шлях знайшлі. Промінь зоркі запаліўся самай радаснай з навін. Нарадзіўся, нарадзіўся, нарадзіўся Божы сын. Нарадзіўся, нарадзіўся, нарадзіўся Божы сын.
як зорка, в небе зихотить, что за ясность, за променье, в белым анёлы оденни радостно пяют, что за ясность, за променье, в белым анёлы оденни радостно пяют. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. Спявайце Пану новую песню, спявай Пану ўся зямля. Велич і хвала перад Яго абліччам, моц і прыгажосць у ягонай святыні. Гэтымі словамі Святога Пісання пачынаем святую імшу, на якую збіраемся ў гэты суботні вечар каля алтара Пана, каб пачаць святкаваць трэцюю звычайную нядзелю. Езус заклікае нас да таго, каб мы ішлі ў Яго сляды, каб, слухаючы Божае Слова, выконвалі яго, ўправаджаючы яго штодзённае жыццё, а ў гэтым шляху да нябеснай айчыны, каб мы умацавалі свае сэрцы, душы ягоным найсвяцейшым целам, гэтым хлебам жыцця, які дае нам абяцаную ўзнагароду жыцця вечнага ў небе. Прадставім Пану Богу нашы просьбы, нашы інтэнцыі. Асабліва будзем даручаць Божай міласэрнасці Яна Сухадольскага ў 30-й дзень пасля смерці, выпрошваючы для яго радасць прабывання сярод збаўлёных у небе. Але таксама мы будзем сведкамі радасці ва ўсёй нашай супольнасці парафіяльнай, бо падчас імшы дзіцятка будзе адроджаная у Духу Святым і вадзе і будзе названа дзіцяцем Божым. І таму на пачатку, дарагія бацькі, пытаюся вас, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці. Чаго вы просіце у касцёла Божага для Яўгенія? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запавядзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус. А вы, хростныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Яўгеній, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хростныя. Хвала на вышынях Богу, а на землі супакой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Езу Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які бяреш на себе грахи свету, змилуйся над нами, які бяреш на себе грахи свету, прийми моленье нашее, які сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо толькі Ты святый, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Христе, з Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся.
Усемагутны вечны Божа, кіруй нашим жыццём паводле Тваёй волі, каб мы у імя Твайго умілаванага Сына былі шчодрымі на добрыя ўчынкі праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Чытанне кнігі прарока Ісаі. У ранейшыя часы прыніжана была зямля Забулонава і зямля Нафталіева, але ў будучыні праслаўлены будзе прыморскі шлях, зямля за Ярданам, Галілея язычнікаў. Народ, які хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю зазяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад Табою, як весяляцца ў час жніва, як цешацца пры падзеле здабычы. Бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягонных, і розгу прыгнятальніка ягонага ты зламаў, як у дзень Мадыяма. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Пан маё святло і маё збаўленне. Пан маё святло і маё збаўленне. Пан маё святло і маё збаўленне. Каго ж мне баяцца? Пана хова жыцця майго, каго ж мне палохацца? Пан маё святло і маё збаўленне. Аднаго я прашу Пана і толькі гэтага жадаю, каб жыць мне ў доме Панава ўсе дні жыцця майго, каб сузіраць хараство Пана і наведваць яго святыню. Пан маё святло і маё збаўленне. Веру, што ўбачу дабрыню Пана в краіне жывых. Спадзявайся на Пана, будь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё. Спадзявайся на Пана. Пан маё святло і маё збаўленне. Чытанне першага паслання святого апостола Паўла да карынцянаў. Заклікаю вас, браты, дзеля імя нашага Пана Езуса Христа, каб усе вы гаварылі адно і тое ж, і каб не было паміж вамі расколу, але каб з'ядналіся ва ў адным духу і аднадумстве. Бо ад людзей Хлоі я даведаўся, браты мае, што ўзнікаюць паміж вамі спрэчкі. Я ж паўтараю тое, што кожны з вас кажа: я Паўла, я Апалоса, я Кефаса, а я Христа. Хіба падзяліўся Христус? Хіба Павел быў укрыжаваны за вас, або ці ў імя Паўла вы былі ахрышчаныя? Христус паслаў мяне не хрысціць, але абвяшчаць добрую навіну, і не мудрасцю слова, каб не зрабіць марным крыжа Христовага. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Иисус обвещал Евангелие об владарстве и лечил усялякую хворобу у людей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. С Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, калі Єзус пачуў, што Яна зняволілі, адышоў у Галілею і, пакінуўшы Назарэт, прыйшоў і пасяліўся ў Кафарнауме прыморскім, у межах Забулона і Нефталія. Так збылося сказанае прарокам Ісаям, які кажа: «Зямля Забулонава і зямля Нефталієва, на шляху морскім за Ярданам, Галілея язычнікаў, народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло». З таго часу Езус пачаў прапаведаваць і казаць: «Пакайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае». Калі Езус праходзіў каля Галілейскага мора, убачыў двух братоў: Сымона, якога называлі Пятром, і ягонага брата Андрэя, якія закідалі сеткі ў мора, бо яны былі рыбакамі, і сказаў ім: «Ідзіце за мной, і я зраблю вас лаўцамі людзей». Яны адразу пакінулі сеткі і пайшлі за ім. І калі пайшоў адтуль далей, ён убачыў іншых двух братоў, Якуба, сына Забедея, і Яна, брата ягонага, якія ў чаўне з бацькам іхнім Забедеем правілі свае сеткі. І ён паклікаў іх. Яны адразу пакінулі човен і бацьку свайго і пайшлі за ім. І хадзіў Езус па ўсёй Галілеі, навучаючы там у сінагогах і абвяшчаючы Евангелле аб валадарстве. І лячыў ён усялякую хваробу і усялякую немач у людзей. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте, калі ласка, на хвілінку. Умілаваны ў Христе Пану, браты і сёстры, не ведаю, як цяпер у школе, але памятаю, калі я прыходзіў на урокі прыродазнаўства, аднойчы быў пастаўлены такі эксперымент. Эксперымент з зялёнай раслінай, каб паказаць вучням, настаўнік хацеў паказаць, які ўплыў святла у яго развіццё расліны ўплывае святло, як святло ўплывае ў працэс харчавання і развіцця расліны. Гэты працэс, як ведаем, хто памятае, называецца фотасінтез. І вось мэтай гэтага эксперыменту было менавіта паказаць вучням на ўласныя вочы, як гэта можна пабачыць. І вось зялёная расліна была на некалькі дзён пастаўленая, тады настаўнік ставіў у цёмную шафу, замыкалася шафа. Што адбывалася з раслінай? Напэўна, хто памятае і можа прадставіць сабе, расліна пачынала жоўкнуць і паволі паміраць. Да гэтага яшчэ вернемся. Сёння, чуючы Евангелія ад Матвея, мы бачым, як Езус Христос, пачуўшы, што Яна Хрысціцеля памясцілі ў вязніцу, ён пачынае сваю місію, абвяшчаючы добрую навіну. Ён пакідае свой родны Назарэт,
дзе выхаваўся, дзе дарастаў. І ідзе у Кафарнаум, у Галілею. Гэта, як чуем сёння ў Евангеліі, гэта мясціна, якая знаходзілася у межах Забулона і Нефталія. Гэта былі плямёны ізраільскія, якія жылі на паграніччу, на граніцах язычнікаў. І вось гэтыя культуры ізраільскія і язычніцкія, больш гэта быў уплыў грэчаскай традыцыі, быў вялікі ўплыў на веруючых, прабавітых ізраільцян. І гэта было вельмі памешанае паміж сабою, гэтыя народы, плямёны. І вельмі часта называлі гэтую старану, Кафарну, Галілею, стараной язычнікаў, грэшнікаў. І вось Езус Христос ідзе ў Кафарнаум. Гэты горад спадабаўся Езусу. Ён яго полюбіў, там жыў. Евангелие неаднойчы паказвае, што гэта горад Езуса. Гэта мясціна, дзе ён доўгія часы прабываў. Там здзейсніў шмат цудаў. Ён там на просьбу сотніка вылечыў слугу сотніка, аздаравіў цёзчу Сымона Пятра, уваскрасіў дачку Яіра і шмат іншых цудаў учыніў, паказваючы, што ён сапраўды з'яўляецца Сынам Божым. Абвяшчаючы Слова Божае, у яго была моц, надзвычайная моц. І вось там, у гэтую краіну, ён увайшоў. І гэтым самым споўніліся словы прарока Ісаі. Як чулі сёння ў першым чытанні, таксама ўспамінае евангеліста Мацвей. Зямля Забулонова і зямля Нефталіева на шляху морскім за Ярданам, Галілея язычнікаў. Народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю зазяла святло. Што гэта было за святло? Дарагія браты і сёстры ў Хрысце Пану, гэта менавіта быў сам Езус Христос. Ён святло, якое асвячае шлях гэтым язычнікам, людзям, якія, хоць, здавалася б, жылі ў дастатку, бо гэта была краіна гандляроў, бо на скрыжаванні гандлярскіх шляхоў знаходзіўся Кафарнаум. Людзі жылі зажытачна. І адначасова людзі загубіўшыся. Яны страцілі свае карані. Яны губляліся і не ведалі, якім шляхам сапраўды трэба ісці. Вот да гэтых загубленых людзей, да сваіх, да паўязычнікаў, паўверуючых і прыйшоў Езус. Ён святло, якое прынёс праўду, прынёс сапраўдную веду пра свайго Айца, які кахае чалавека. Езус Христос прыйшоў у жыццё да кожнага з нас, і Ён хоча застацца пры кожным з нас. Ён хоча быць у нашым жыцці тады, калі ўсё добра, калі ўсё спрыяе нам да лепшага. Калі ўваходзе ў наш дом, вобразна кажучы, як у гасцінную комнату, дзе ўсё прыгожа, дзе мы вітаем гасцей, але таксама хоча прыйсці там, дзе нам смутна і дзе, можа, мы стыдаемся чагосьці. У гэтую вільготную, цёмную комнату, можа, у падвал, дзе саромімся
увайсці самае, чи запрасіць кагосьці. Ісус там хоча быць, у гэтай цемры. Таксама, каб асвятліць тыя закуткі нашай душы, дзе жыве, можа, мой грэх, моя слабасць, мой упадак. Каб атуліць мяне і аберагчы ад далейшай гэтай цемры. Ён хоча быць побач нас. І вось навошта я на пачатку ўспомніў пра гэтую зялёную расліну на пачатку нашага разважання. Каб расліна жыла, каб гэты быў працэс фотасінтеза, патрэбна святло сонца. Інакш яно загіне. І вось, каб гэтая расліна з эксперымента ажыла, трэба як найхутчэй яе дастаць адтуль і паставіць да святла сонца. Тады, быць можа, яна ажыве. А калі пакінуць там у цемры, гэтая расліна загіне. Так і мы таксама. Калі не выйдзе насустрач гэтаму сонцу, якім з'яўляецца Езус Христус, і моя душа загіне ў гэтай цемры граху. Езус, пачынаючы сваю публічную дзейнасць, ён кажа: навяртайцеся, блізка валадарства нябеснае. Гэтае валадарства нябеснае прыйдзе не толькі напрыканцы свету, яно ўжо тут, побач нас. Кожны дзень, напэўна, мы, звяртаючыся да Айца Нябеснага, молімся гэтую звычайную, простую, а такую важную малітву: Ойча наш, прыйдзі валадарства нябеснае, будзь воля Твая. Гэтае валадарства блізка нас, у маім сэрцы. Чы ажывае яно? Варта сёння прыслухацца да гэтага закліку Езуса Хрыста. Варта навярнуцца і усім сэрцам прыняць гэтае святло, якім з'яўляецца сам Христус Пан, наш збаўца, які прыходзіць нам асвяціць шлях да нашай нябеснай Айчыны. Амен. Просім Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім. Молімся, каб яно стала жывым членам Твайго святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб яно магло слухаць Твоё святое Евангелие, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім. Молімся, каб яно з радасцю магло ўдзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім. Молімся, каб Суходольскі Ян у 30-й дзень пасля смерці і ўсе нашыя блізкія, родныя, памерлыя маглі з радасцю увайсці ў брамы неба. Цябе просім. Молімся, каб гэтае дзіця любіла Бога і бліжняга, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Святы Яне Хрысціцелю, святы Юзафе, святыя Пётра і Паўле, святы Евгеній, усе святыя Божыя. Усемагутны вечны Божа, Ты паслаў на свет свайго Сына, каб ён адхіліў ад нас моц сатаны духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога праз Хрыста Пана нашага. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя.
Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Найласкавейшы Ойча, Ты учыніў, што з крыніцы хросту забруіла ў нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Паўтараем: хвала Табе навекі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне Езусе Христе, каб былі адным народам. Хвала Табе навекі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты праз Духа Тваёй любові, якога уліў у нашыя сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім супакоі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелие Христа Твайго Сына. Хвала Табе навекі. Май ласку благаславі цяпер гэтую ваду, каб ахрышчаны ёю слуга Твой Яўгеній у веры Касцёла Ты паклікаў да крыніцы адраджэння, меў жыццё вечнае праз Хрыста Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае, як дар Божай любові, новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прымае хрост ваше дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаюся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаюся. Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ў воскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Христе Пану нашым. Ці хочаце вы, каб Яўгеній прыняў хрост у веры Касцёла, якую мы разам усе з вамі толькі што вызналі? Яўгеній, я цябе хрышчу у імя Айца і Сына і Духа Святога. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была цяпер справді, заўсёды і да векі вечныя. Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення,
каб ты, далучаны да яго народа, прабываў у Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Амен. Евгеній, ты стаў новым стварэннем і апрануўся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогою слова і прыкладу блізкіх нясе яе незабруджанай у жыццё вечнае. Прийміце святло Христа. Усе разом, батьки хрестные, возьмитесь за свечку. Вам, батьки хрестные, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Христом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Христе, у Христа апрануліся. Аллилуйя, аллилуйя. Так, можно подождать. Показалось небо, ясность не бывала, громада анёлов песню заспевала. Хвала Богу на вышинях, спокой людям на низинах. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. И мы заспеваем Сыну Богу хвала, что для нас родился и терпел немало. Прославляймо Збавцу Бога в Святой Троицы одиного. Глория,
Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Божа, прийми ласкаво и святи гэтыя дары, каб яны стали для нас сакраментом збавлення, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, З Духом Твоим угору серцы, зносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святынею Духа Святога дзеля хвалы Тваёй бязмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Пан Бог Бог усемогутный, усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який идет имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, пра Яна і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе браннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у єдності Духа Святого,
уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, не адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. С Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёная, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Придите, да збавцы, верные со спевом, придите, да ясляў яго Бетлеем. Цар нарадзіўся, цар усіх стварэнняў, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Небесные хоры, радостно спявайте, сусвет няхай чуе хваленне Христу. Слава Хосанна на вышинях Богу, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Иисусе, Тебе мы рады.
сердца пяем. Вечное слово к нам пришло у теле. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Молимся. Усемогутный Боже, покорно Тебе просим, ученика, атрымліваючы Твою животворчую ласку, мы заўсёды радаваліся Твоему небесному дару, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. Чому ж сьогодня ночка одніє, і як от сонця небо яснее. Христос, Христос нам народился, Божьим світлом грешний світ озарился. Христос, Христос нам народился, Божьим світлом грешний світ озарился. Чому ж сьогодні з неба аньоли людей збирають гімном веселим? Христос, Христос нам народился, Божьим світлом грешний світ озарився. Христос, Христос нам народился, Божьим світлом грешний світ озарився. Ангел панський звістував Панні Марії, і зачала Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь